Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, ти знов не виспалася? Ой, тільки не починай, розумник. Спать я вчора лягла своєчасово, одразу після колиханки. А зарадку? І зарадку зробила. Але виглядаєш так, бицем з ложка піднялася, але не проснулася. Миновито так. Нечто у меня сегодня вошки так и закрываются, а голова так и тягнется полежать. Ой. Кася, не спать. Олесик, что ты кричишь? Напужал. Зато і ти прочнулася. Думаю, гэта не вельмі корисний спосіб причинатися. Я б сказала, дрянний спосіб. Я так само тебе на вухо зараз як крикну. Ой, не треба, пробач, Касю. А, напужався? Ну, добре, пробачаю. Але поспробуй розбудити мене ще раз. Значить, я засинаю. Не спи, Касечка, пропустиш щось вельми цікаве. Ой, ні, ми так не домовлялися. Нічого цікавого я пропускати не хочу. А що ти чекав на гэты раз, Лесик? Одну вельми смешную зарадку, якую разом робили котик і чайка. Ой, як смішно. Некий сеанс одночасового кивання. Сапраўдны цирковий номер атрымаўся. Цікава, а котик і птушка дресіраваныя? Магчыма, яны ў хуткім часе і стануць выступаць у цырку, але гэты ролик атрымаўся выпадкова. Випадково? Менавіта. Дзяўчынка вырашыла пагуляць со сваім котикам, і ў гэты момант на падаконнік прысела цікаўная чайка. А чаму котик і птушка сталі ківаць разам? Таму што уважліва сачылі за ласункам, які дзяўчына трымала ў руцэ і вадзіла з боку ў бок. Так просто? І так весело. Сапраўды, я так смяялася, што канчаткова прачнулася. Сябры, мы з вами вынайшлі новы рэцэпт прачынання. Трэба ўбачыць ці ўявіць штосьці вясёлае і пасмяяцца як след. А смех выдатна прагоніць сон. Карыстайцеся на здароўе і пачынайце дзень у добрым настроі. Лесик, я хочу умацаваць поспех. Прапануеш яшчэ пасмяяцца? Абавязкова. Прычым я дакладна ведаю, што выклікае усмешку ва ўсіх нашых гледачоў. А я здагадалася, на што намікае Кася. А, і я здагадаўся. Вось і выдатна, што мы разумеем адзін аднаго з паўслова. Так што, Лесик... Я уключаю ранішні мультфільм. А давай мультик про вясёлых кругленьких персонажаў паглядзім. Калі ласка. Сябры, а вы ведалі? Оказывается, музыка побач з намі ўвесь час і паўсюль. Нават калі мы нічога не слухаем у гэты момант. Менавіта. А што ты маеш на ўвазе, Кася, растлумач? Ой, ура! Разумнік просіць у мяне тлумачэння. Ай да я! Кася, ты малайчына, ніхто і не спрачаецца. І, напэўна, ты адшукала вельмі цікавую інфармацыю. Правильно, Дарынка, а чым я горш за Лесіка? Я прачытала, што хатнія мухі гудуць не проста так. А як? Па нотах? Дарэмна смяешся, разумнік. Сапраўдныя музыказнаўцы сцвярджаюць, што звычайныя мухі, якія лятаюць павольна, гудуць на ноце ля-бемоль. Здорово! А калі мухі уключаюць фарсаж, паскараюцца, можна пачуць ноты до дыез і мі першай актавы. Ого, значыць, некалькі мух могуць выканаць сваімі крыламі нескладаны музычны твор? Атрымліваецца, што так. А між іншым, і хатнія бытавыя прыборы, пыласосы, міксеры таксама гудуць на розных нотах. Ну я ж кажу, музыка вакол нас заўсёды і паўсюль. Нават там, дзе мы зусім не чакаем яе адшукаць. А ты пра што, Лесик? Я ўспомніў пра дзяўчыну, якая ўбачыла мелодыю за сваім акном. Ты хацеў сказаць, пачула, разумнік? Не, менавіта ўбачыла. Яна паглядзела на вуліцу і заўважыла на правадах птушак, якія выглядалі як ноты. Ой, здымак нагадвае партытуру.
Вось дзяўчынка і сфотаграфавала гэтую партытуру, а потым сыграла мелодыю. Лесик, калі ласка, давай паслухаем, што атрымалася. Калі ласка. Ой, якія таленавітыя птушкі. Яны нават на правадах сядзяць не проста так, а вельмі мілагучна. Згодная. І гэта яшчэ адзін доказ, што музыка вакол нас паўсюль. Трэба толькі ўмець слухаць і назіраць. Дарэчы, пра назіраць. Лесик, думаю, самы час паназіраць за прыгодамі мультыплікацыйных герояў. А чаму бы і не? Мультфільм, сябры. Дзяўчынкі, як вы лічыце, хто ў дзікай прыродзе самыя вялікія ласуны? Я думаю, мішкі. Дакладна. І то па скалыханкі першы таму доказ. А птушак ласуноў вы ведаеце? Нешта я такіх не памятаю. Птушкам падабаюцца семечкі, арэшкі, розныя крупы. А вось каб цукеркі не чула пра такое. Тады знаёмцеся, бананавы пявун. Ой, які сімпатычны, толькі маленечкі. Сапраўды, па памерах пявун дасягае ўсяго 11 сантыметраў. Прыблізна як добра знаёмы нам верабей? Менавіта, гэтыя птушкі суродзічы. А харчуецца бананавы пявун выключна бананамі, калі верыць назве. А вось і не толькі. Але гэтай птушцы падабаецца ўсё салодкае. Кветкавы нектар, сок мяккіх пладоў і ягад. Каб дабрацца да ежы, півуны пратыкаюць кветкі ці спелыя фрукты сваёй вострай, злёгку загнутай дадолу дзюбай. І харчуюцца смачным сокам. Сапраўды, птушка ласуха. За такі густ бананавы пявун мае і другую назву – цукровая птушка. Каб усе адразу разумелі, чым частаваць гэтую прыгажуню. Цікава, а які голас у бананавых півуноў? Напэўна, прыемна, калі ў іх такая назва. Спяваюць гэтыя птушкі даволі ціха, але іх невялічкіх галаскоў дастаткова, каб размаўляць з суродзічамі. Напэўна, півуны запрашаюць тых, хто паблізу, паласавацца самымі салодкімі фруктикамі ды ягадкамі. А мы запрашаем нашых сяброў-гледачоў на самы цікавы ранішні мультфільм. Ну, чым цікавым зоймемся зараз? Кася, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. Шкода. Час бегчы па справах. Так што правяраем заплечнікі Папраўляем прычоскі. і адпраўляемся на заняткі ў садкі і школы. Сябры, не забудзьцеся падзяліцца з дзеткамі тым, пра што даведаліся ў нашай праграме. Памятайце, што лепшы будзільнік – гэта смех. Што недзе жывуць маленькія птушкі, якія любяць ласавацца салодзенькім. І ўвогуле, вакол столькі цікавага. Трэба толькі уважліва слухаць і глядзець. Між іншым, калі кожны дзень глядзець нашу праграму, добры настрой на ўвесь дзень забяспечаны. Так што запрашайце сяброў і блізкіх да прагляду. Нагадваем, што мы сустракаемся кожную раніцу Роўна ў 7 гадзін. на тэлеканале «Беларусь-3». Ну а зараз надышоў час развітвацца. Сябры, правядзіце сённяшні дзень цікава. Карысна! І самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!